Георгіевская стужка ўжо забароненая ва ўкраіне, але ўсцяж сустракаецца ў Беларусі. Што гэта? Павага да ветэранаў або згода з акупацыяй Крыму ды падтрымка зялёных чалавечкаў на Донбасе? Берасцейскі журналіст Алесь Ляўчук напісаў скаргу на кіроўцаў, што павесілі ў салоне стужкі ды расійскія сцягі. Вынік атрымаўся нечаканы. Настасья Хралович. Пакаралі кіроўцаў ды падзякавалі за актыўную грамадзянскую пазіцыю. Берасцейскі журналіст Алесь Ляўчук паскардзіўся на георгіеўскую стужку ды расійскі сцяг на машынах камунальнікаў. Міліцыя, нечакана для самога Ляўчука, не толькі не праігнаравала заявы, але і даслала ліст з пацверджаннем. Кіроўцы прыцягнутыя да адміністратыўнай адказнасці за выкарыстанне незарэгістраванай сімволікі. Гэта стужка стала сімвалам вайны в Украіне. Калі я бачу расійскі сцяг на машыне альбо яшчэ негдзе, я адчуваю небяспеку, бо так усё пачыналася в Украіне, так усё пачыналася в Абхазіі, і таму адзіная магчымасць гэтага пазбавіцца, каб у тебе была актыўная грамадзянская пазіцыя. Георгіевская стужка упершыню з'явілася на ўзнагародах расійскай імперіі яшчэ перад Першаю сусветнай. У Савецкім Саюзе яе выкарыстоўвалі як элемент узнагароды за перамогу над Нямецчанаю. Але ж яна стала сімвалам вайны на Донбасе. Верхоўная Рада Украіны сёлета прыняла закон, паводле якога за нашэнне стужкі або яе дэманстрацыю можна атрымаць штраф, а за паўторнае парушэнне нават сесці на 15 сотняў. Сама лента она не дает забывать подвиг наших дедов, прадедов. Это история, поэтому ее надо бережно хранить. Я думаю, что дань уважению ветеранам можно выражать какими-то более, скажем так, полезными способами, кроме как нацепления георгиевских лент куда ни попадя. Выкарыстанне георгіеўскай стужкі непажаданае таксама ў Літве і Грузіі, а ў Беларусі на дзень перамогі яе ўжо каторы год далікатна заменяюць на чырвона-зялёную с кветкой яблони посередине. Сегодня еще не поздно, опять-таки, говорить о том, что георгиевская лента для территории Беларуси действительно, она в принципе уже неприемлема. Мы живем в самостоятельном государстве, и мы предлагаем вот новую символику, допустим, такую, которая будет символизировать мужество, героизм белорусского народа уже в настоящее время. На ягоную думку, з прапановаю аб новай беларускай стужцы мусіць звярнуцца сама грамадзянская супольнасць, калі не хоча, каб за гэтую справу браліся дзяржава або краіна-суседка. Настасья Хралович, Белсат.